Дзень добры, шановнае панство! Вёска Вялікая Рагозніца. А знаходзіцца гэтая вёска ў Мастоўскім раёне Гродзенскай вобласці. Былое Вялікае княства літоўскае. Сёння Рэспубліка Беларусь. Ну, краязнаўцы, паважанае панства, кажуць, што назова вёскі магла ўтварыцца ад расліны рагоза, якая калісьці вельмі так моцна расла тут на беразе рэчкі Юхнаўка, на якой і размясцілася гэтая вёсачка Вялікая Рагозніца. А яшчэ, паважанае панства, ёсць меркаванне такое, што, магчыма, назова вёскі пайшла ад слова рагожа. Ну, рагожа – гэта такая грубая тканіна. Вось, напрыклад, посцілку, вось сплеценую з травы, альбо з чароту, бывае завуць рагожа. Ну, дарэчы, вось старажылы, вось мясцовыя, вёсачку называюць не Рагозніца, а Рагожніца. Ну, дык што? Наперад у мінулае Вялікай Рагожніцы. Босаноч крочыць шчасце між намі, па шляхах невядомых ды вечных. Я стаю у баку і чакаю, бо баюся выглядаць недарэчна. Босаноч крочыць шчасце між намі, ды чапляе плячыма сустрэчных. Хто жаданне сваё загадае, яно збудзецца ў момант бяспечна. Гляджу туды, дзе ты. А я гляджу туды, дзе ты. Долго думаем, мы с тобой разные, ты серьезные, я несерьезные, и ратуемся речами разными, ты столицами, а я башлёсками. Ты все ж праз вокны цягніка шукаеш ты, дзе я. Ты все ж праз вокны цягніка шукаеш ты, дзе я. Гэтая вось вёсачка Рагозніца, паважанае панства, яна вядома яшчэ аж з пачатку 16 стагоддзя. Гэта быў тады маёнтак, значыцца, Івашкі Пенейтовіча. Што за такі чалавек быў гэты Івашка Пенейтовіч і якія ён тут добрыя справы рабіў, я вам, паважанае панства, сказаць не магу, не ведаю. Вось адзінае, што мне вядома, гэта тое, што ён не пакінуў пасля сябе нашчадкаў. І як таго патрабаваў закон, значыцца, маёнтак Рагозніца перайшла да нашага вялікага князя Александра Ягеллончыка. Вось. Ну і ён вось у 1504 годзе гэты маёнтак Рагозніца за хорошыя такія добрыя паслугі перад айчынай дорыць Станіславу Кезгайлу. Пасля шляхцічаў Кезгайла, паважанае панства, вось маёнтак Рагозніца стаў уласнасцю нашай з вамі каралевы Боны у 1534 годзе. Ну, самі разумееце, каралева Бона тут у Рагозніцы не жыла. Але праездам, кажуць, бывала, праязджала праз Рагозніцу. І тут у Рагозніцы ёй мясцовыя жыхары падаравалі, значыцца, вялізную рагожу. Ну, посцілку з травы, прыгожую. Бона ж такіх у Італіі не бачыла, канешне, абрадавалася падарунку, забрала з сабою. Ну і пазней, кажуць, яна ўжо калі жыла ў Італіі, то часта бывала гэтую рагожу, расцілала там у сябе і рабіла на ёй сняданак на траве. Все глядзелі на гэтую рагожу і казалі: «Мольта бела, якая прыгажосць пані Бона!» А Бона казала: «О, гэта Беларусь, гэта там жывуць такія цудоўныя майстры, якія плятуць такія прыгожыя мальта бела рагожы».
Ну, у літоўскай метрыцы, паважанае панства, пра рагозніцкіх майстроў нічога не гаворыцца. Там гаворыцца толькі тое, што ў часы каралевы Боны ў ваколіцах Рагозніцы тут жыло 11 шляхцічаў-баяр, якія войска Вялікага княства Літоўскага па спісе ставілі па адным каню. Вось. Ну, а пасля Боны тут уладарылі яшчэ такія манахіні-брыгіткі. Ну, а пасля у 18 стагоддзі гэта была уласнасць шляхцічаў сухадольскіх. Вось сухадольскія тут пачалі віць сваё радавое гняздо. Род сухадольскіх, паважанае панства, ён, ну, можна сказаць, мясцовы. Яны здаўна жылі тут у ваўкавыскім павеце, куды ўваходзіў гэты маёнтак Рагозніца калісь. Ну і вось радавое гняздо тут віць пачаў, ну, будаваць шыкоўны палац Антоній Сухадольскі. І Антоній Сухадольскі быў паважаны чалавек сярод шляхты. Ён удзельнічаў у 1778 годзе ў Сойме, і там яго абралі ў скарбовую камісію Вялікага княства Літоўскага. А ў 1788 годзе пры падтрымцы караля Аўгуста Панятоўскага Антоній Сухадольскі быў абраны на 4-гадовы сойм Рэчы Паспалітай. І там вось ён выступіў супраць таго, каб вайсковая камісія складалася толькі з палякаў, а каб яна дзялілася на палякаў і беларусаў. Вось, і Антоній Сухадольскі падтрымліваў ва ўсім уніятаў і на гэтым сойме выступаў, каб былі выдзеленыя грошы на уніяцкія духоўныя семінарыі. І вось Антоній Сухадольскі, ён быў адзін з нешматлікіх тых сенатараў, што удзельнічалі ў апошнім сойме Рэчы Паспалітай на Гарадзенскім. І там вось ён вельмі актыўна выступаў супраць другога падзелу Рэчы Паспалітай. Тут у Рагозніцы была рэзідэнцыя Антонія Сухадольскага. Я вось не ведаю, у якім годзе ён пачаў будаваць тут сваю рэзідэнцыю, але збудавана яна была ў 1791 годзе. І будынак рэзідэнцыі захаваўся і па сённяшні дзень. Вось тут яшчэ на франтоне калісьці быў надпіс такі: «Аседласць Антонія Сухадольскага, кашталяна Смаленскага». Антоній Сухадольскі, ён быў жанаты на Тэрэзе з роду быхаўцаў, і ў іх нарадзілася 3 дзетак. І Рагозніца вось перайшла да іхняга старэйшага сына Яна. Ян Сухадольскі, ён пасля бацькі вось свайго Антонія стаў скарбнікам Вялікага княства Літоўскага. Ён, як і бацька, удзельнічаў у 4-гадовым сойме Рэчы Паспалітай. Ну, а калі пачалося паўстанне 1794 года, Ян Сухадольскі вось праз гэтую браму паехаў змагацца разам з Касцюшкай і іншымі беларусамі за
незалежнасць сваёй айчызны. Ян Сухадольскі, паважанае панства, ён быў жанаты на Тэклі з роду Даўнаровічаў. І ў іх нарадзілася 7 дзетак. Гэта 2 дачушкі, Марыля і Саламея, і 5 сыноў. Януар, Райнольд, Валенцій, Казімір і Яцак. І вось усе дзеці выхоўваліся ў такой вялікай любові да сваёй айчызны і сталі, можна сказаць, прыкладам вялікага патрыятызму. Вось Райнольд Сухадольскі, які нарадзіўся ў 1807 годзе, вось тут, у Рагозніцы. Райнольд Сухадольскі, ён стаў паэтам, аўтарам знакамітых вось вершаў і песень рэвалюцыйных, такіх як вось «Паланез Касцюшкі», далей «Браця да Булата». Ён вучыўся ў нашай вось знакамітай свістацкай гімназіі і там стаў сябрам тайнага студэнцкага таварыства «Заран». Адзін з сяброў Райнальда Сухадольска, які разам з ім быў у таварыстве «Заран», успамінаў, што калі ў пакой, заходзіў Райнальд Сухадольскі, таму ўсе яго адразу віталі вясёлым крыкам. Пасярод пакоя ставілі крэсла, у якое ён сядаў і пачынаў спяваць радкі са сваіх знакамітых песень. І мы за ім адразу ж паўтаралі гэтыя радкі. І вось калі Райнальду было 24 гады, ён прыняў удзел у шляхецкім паўстанні 1831 года. І вось падчас аднаго з бою ён быў паранены цяжка і ляжаў у шпіталі. І там у шпіталі ён даведаўся аб тым, што паўстанцы разбітыя і што яго радзіма засталася ў палоне, які была. І ён не вытрымаў гэтага, сарваў пад коўдрай з сябе усе бінты і ад страты крыві у шпітальным ложку памёр. Старэйшы брат паэта Януар Сухадольскі, ён таксама прымаў удзел у паўстанні 1831 года. Ён застаўся жывым пасля паўстання і стаў знакамітым беларускім мастаком. І Януара Сухадольска называюць першым беларускім мастаком батальнага жанру. Гістарычная даведка. Сухадольскі Януар нарадзіўся 19 верасня 1797 года ў Гродна. Памёр 20 сакавіка 1875 года. Жывапісец-баталіст. Скончыў свіслацкую гімназію. Удзельнічаў у руска-іранскай вайне 1826-1828 год. Знаходзіўся пры штабе фельдмаршала Паскевіча, на заказ якога стварыў цыкл карцін. Удзельнічаў у паўстанні 1830-31 года. Эмігрыраваў, жыў у Рыме. Пасля амністыі вярнуўся на радзіму, дзе жыла сям'я. Па запрашэнні імператара Мікалая I паехаў у Петербург, дзе атрымаў заказ на цыкл карцін пра батальныя сцэны руска-французскай вайны 1812 года. Стварыў серыю батальных кампазіцый на тэму руска-персідскай вайны і руска-турэцкай вайны, у якіх мастак прымаў удзел. У Гомельскім краязнаўчым музеі зберагаецца шэраг карцін Януара Сухадольскага. Па адных звестках Януар Сухадольскі нарадзіўся ў Гародні, а па другіх ён нарадзіўся менавіта тут, у Рагозніцы, у бацькоўскім палацы. Вось, паважанае панства. І ён маляваў яшчэ, калі служыў у расейскім войску. І цар рускі Мікалай I заўважыў ягоную працу «Смерць Уладзіслава» і за гэта падараваў яму сваю табакерку. І вось калі пачалося паўстанне 1831 года, то Януар Сухадольскі гэтую табакерку аддаў царскую на патрэбу паўстання, на закуп зброі. Пасля паўстання Януар Сухадольскі быў царом памілаваны, і цар Мікалай I запрасіў яго ў Петербург, у імператарскую акадэмію мастацтваў маляваць. І за ягоныя працы ён падараваў яму пярсцёнак і загадаў яму намаляваць карціну ў гонар падаўлення паўстання 1831 года. Але, канешне, Януар Сухадольскі гэта рабіць адмовіўся. У паўстанні 1831 года прынялі ўдзел усе браты Сухадольскія. Валенцій Сухадольскі, ён патрапіў у расійскі палон, але яму ўдалося ўцячы з гэтага палона ў Парыж, але ў Парыжы захварэў і памёр. А малодшы з братоў Сухадольскіх Яцак, ён адседзеў у царскіх казематах за ўдзел у паўстанні і адтуль сюды ў Рагозніцу вярнуўся звар'яцелым. Тады бацька яго, Ян Сухадольскі, яшчэ быў жывы. І вось такі лёс тут братоў Сухадольскіх.
І шкада, што пра гэтых знакамітых беларусаў тут вось у Рагозніцы няма ніякай згадкі. Не названа ні вуліца ў іх гонар, і няма тут нідзе пра іх і маленькай такой вось шыльдачкі. Пасля сухадольскіх Рагозніца па кудзелі перайшла да шляхцічаў шабанскіх. І вось калі ў 1863 годзе пачалося вызваленчае паўстанне, то малады Шабанскі разам з сябрамі прыняў удзел у гэтым паўстанні. І вось у адлегласці 4 кіламетры ад Рагозніцы на поўнач, а ва ўрочышчы Балбатова тут у лесе адбылася бітва паўстанцаў з казакамі. І падчас гэтай бітвы малады Шабанскі быў казакамі зарубаны. І тут шмат палегло, тады кажуць, паўстанцаў, і іх пахавалі тут у лесе на месцы бою. Паставілі крыж і валун, на якім быў выбіты надпіс паўстанцам 1863 года «Багатыром за вызваленне айчыны». І не так даўно вось помнік быў адноўлены. Недзе ў 1,5 кіламетра ад палаца, вось сярод поля хмызняку, тут ва ўрочышчы Пабоева знаходзяцца рэшткі старажытнай капліцы. Што гэта за капліца, у народзе тут ніхто нічога пра яе не ведае. І вось у старажытных дакументах сказана, што вось недзе ў 1,5 кіламетры ад палаца калісьці стаяла мураваная капліца з драўляным верхам. І вось для гэтай капліцы перад паўстаннем збіраліся патрыёты, якія пазней прынялі ўдзел у паўстанні Кастуся Каліноўскага. І пасля паразы паўстання мураўёў-вешальнік даў загад знішчыць капліцу. І, кажуць, яна была спаленая, і застаўся толькі вось мур адзін ад капліцы той. І магчыма, што гэта ёсць тая старажытная капліца, для якой збіраліся паўстанцы Кастуся Каліноўскага і казалі свой пароль. Каго любіш, Беларусь, то ўзаемна. Я вернуся туды, где литвинский народ незалежно и вольно живет. Я вернуся туды, где прощасливый лёс простогодий дуда нам пяет. Бачу я над вечорком счастливых людей, что збирали в полях урожай. Пасля працы пра волю и счастье для всіх стары лірнік для люду пяе. У стрелка ворога порвалась тетива, и под вершником конь захрипел. Брат Литвин, паўстань, гэта наша зямля, гэта вольных лясоў нашых спеў. Пасля смерці сына пані Шабанская Рагозніцу прадае сегеням. Ну, а пазней гэты маёнтак яшчэ не аднойчы пераходзіць з рук у рукі. Ну і ў 1906 годзе Рагозніцу набывае Оскар Меўштовіч. Ён быў каталік, шляхціч, ну і ўсе лічылі яго палякам. А на той час палякам было забаронена набываць зямлю вось у нас тут на Беларусі. Ну і Оскар Меўштовіч палез у сваю скрыню і там знайшоў паперы, што ён паходзіць з ліцвінскай шляхты і што ён ліцвін, толькі былі недалучаны да польскага герба. І ён гэты дакумент паказаў губернатару, і губернатар сказаў: «Так вы не поляк?» Ён кажа: «Не, ліцвін, глядзіце». І яму было дазволена набыць маёнтак Рагозніца.
У Рагозніцы калісьці касцёла не было. І вось з ініцыятывы Меўштовічаў, ну і, канешне, з дапамогай парафіян мясцовых, тут вось з'явіўся гэты касцёл у неараманскім стылі. І касцёл гэты збудавалі вось з колатых валуноў, сабраных вось тут, на палях Рагозніцы. Ну і вось, як кажуць мясцовыя жыхары, без дапамогі Меўштовічаў касцёл бы ў Рагозніцы не ўзнёсся. І гэты касцёл вось асвечаны ў гонар Дзевы Марыі. Патрэба сэрцаў, якія з'яднаюцца з Панам. Патрэба тых, хто навучыць жыць любоўю. Патрэба, каб для людзей ты быў Божым капеланам. Рыцара спакою надзеяй, апорай шляхам любові, моцнай скалою. Будь знаком Jesúsa, дай руки и вусны Ему. Хай простяны, Он дае себе Научи кожнага жыць Божай ласкай штодзённа. Так наш любі Божий рук так чакаюць. Оскар Меўштовіч быў жанаты на Флоры з роду кеншыцкіх. І вось у іх нарадзілася 6 дзетак. І старэйшы сын іхні Ян, ён стаў знакамітым пісьменнікам. Ён аўтар такіх знакамітых кніг, як «Гусары пад Кіргольнам», «Гісторыя Трэцяй Рэспублікі», «Жалезны князь». Ну, а яго родная сястра Марыля Меўштовіч, яна выйшла замуж за пісьменніка Ксаверія Прушынскага. Ну і вось Марыля у сваіх мемуарах піша, што Ксаверый Прушынскі свае першыя літаратурныя спробы рабіў менавіта вось тут, у Рагозніцы, калі яны жылі ў палацы у яе бацькоў. Вось гэты парк, ён быў закладзены яшчэ шляхцічамі сухадольскімі каля палаца. І тут па гэтым парку, вось ля палаца, ля сажалак, калісьці гулялі вось паэты, мастакі, пісьменнікі. Гэты парк іх натхняў на барацьбу, на напісанне мастацкіх твораў. Тут вось у палацы доўга жыў Ксаверый Прушынскі, і ён пазней у сваёй аповесці «Карабела з Месхеду» апісаў вось і гэты парк, і палац.
Шляхцічам Мяўштовічам Рагозніца належала до 1939 года. Ну, а калі прыйшлі бальшавікі, то яны Оскара Мяўштовіча арыштавалі. І яго прывезлі ў Зэльву, і вось тут каля Зэльвы, у лесе, Оскара Мяўштовіча, ксяндза, праваслаўнага святара, настаўніка закатавалі. І пазней на іхняй магіле паставілі вось гэты помнік. Вось такая, пажана панства, ёсць у нас на Беларусі вёска Вялікая Рагозніца. Я скажу, на па-сапраўднаму вялікая, бо тут жылі паэты, мастакі, пісьменнікі, паўстанцы. І будзе у вас вольная хвілінка, абавязкова наведайце гэтую цікавую мясціну. Поспехаў вам і ўсё самае найлепшае. Да пабачэння!